як немцы наша піва хвалілі. З вами Прыбыбайлавы бровар у пошуках беларускага піва. За 15 гадоў да Люблінскай уніі ў 1554 годзе выйшла кніга «Кароткае разважанне пра захаванне добрага здароўя» філосафа Эабана Гесса з каментарамі прафесара медыцыны Іаана Плакатома. І вось што яны пісалі пра прыроду і ўласцівасці піва. Польша перш за ўсё славіцца сваімі светлымі гатункамі піва, і іх у яе вельмі шмат, і ўсе яны выдатныя. Гэтыя напоі цудоўна сілкуюць, паляпшаюць склад крыві і выдатна спаталяюць смагу, асабліва калі смак раўнамерны і аднолькавы ад першага да апошняга глатка. Такое піва літаральна абкручвае нёба. Падобным чынам, як і пра польскае піва, ёсць захапляльныя водгукі і пра літоўскія светлыя гатункі піва і іх уласцівасці. Таксама ў апісаннях пра цяжкія і лёгкія гатункі вучоныя падкрэсліваюць, што сярод светлых лёгкіх гатункаў лепшымі з'яўляюцца польскія ды літоўскія гатункі піва. Усе спасылкі да крыніцы шукайце ў мяне ў тэлеграм-канале.